Салістка Вялікага тэатра Беларусі прапанавала жыхарам Пінска сольную праграму, у якую ўвайшлі арыі з опер «Манон Ляско» і «Багема» Жакама Пучыні. Так паступаюць усе жанчыны Вольфганга Амадея Моцарта, Кармен Жоржа Бізе, сарочынскі кірмаш Мадэста Мусарскага, а таксама папулярныя рамансы і песні рускіх і замежных кампазітараў. Вольга Маліноўская – уладальніца 2 дыпломаў аб вышэйшай адукацыі Мінскага дзяржаўнага лінгвістычнага універсітэта і Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Салістка Вялікага тэатра Беларусі яна стала ў 2017 годзе. У рэпертуары спявачкі, партыі ў спектаклях «Вяселле Фігаро» і «Яланта», «Чароўная флейта» і іншыя. Салістка Вялікага тэатра прымала ўдзел у праектах музычнага дома «Класіка». Выступала запрошанай салісткай капэлы «Санорус» камернага хору «Галгофа». У Пінску гэта першае выступленне Вольгі Маліноўскай. Пінскія слухачы вельмі цёпла прымалі спявачку і, як прызналася салістка Вялікага тэатра, у концертах у малых городах есть свой шарм. Театр, он старается посетить с концертами много городов Беларуси. Конечно, основная площадка – это Минск, но также мы выезжаем с концертами в Борисов, Барановичи. Люди в столице, они весьма искушенная публика. Нет, они, безусловно, тепло очень принимают. Но когда ты приезжаешь в город маленький, не избалованный присутствием, скажем, большим театром или балетной труппой, то люди принимают просто как родных.